Чацвер 6 лютага у эфіры Белсата кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Ніякага лібералізму. Лукашенко прапанаваў значна павялічыць паўнамоцтвы кіраўнікоў гарадскіх і раённых выканкамаў. Выступаючы на нарадзе, прысвечанай пытанням прававога рэгулявання мясцовых органаў улады, Лукашенко чарговы раз паўтарыў сваю прапанову надаць кіраўнікам гарадскіх і раённых выканкамаў права прызначаць кіраўніцтва прыватных фірмаў і прадпрыемстваў. Са словаў дыктатара, прыватнікі недастаткова падпарадкоўваюцца дзяржаве, а ягоная ініцыятыва ў прыватнасці дапаможа лепш выконваць задачы, пастаўленыя на так званы год добраўпарадкавання ды пяцігодку якасці. Новыя расійскія базы і яшчэ болей пуцінскага войска на тэрыторыі Беларусі. Дамова паміж Беларусю і Расіяй пра гарантыі бяспекі ў межах так званай саюзнай дзяржавы прадугледжвае размяшчэнне на тэрыторыі нашай краіны расійскіх вайсковых аб'ектаў. Учора Владзімір Пуцін унёс у Дзярждуму законапраект пра ратыфікацыю пагаднення. Тэкст апублікавалі на сайце расійскага парламенту ды на беларускім партале прававых актаў «Эталон онлайн». Дамова, якую Пуцін і Лукашенко падпісалі ў Менску 6 снежня мінулага года, прадугледжвае не толькі так званы ядравы парасон для Беларусі або расійскае ўмяшанне для быццам бы абароны канстытуцыйнага ладу. 5-й пункт дакументу дазваляе расійскаму войску будаваць на тэрыторыі нашай краіны новыя вайсковыя базы і размяшчаць свае войскі. Сама дамова падпісаная на 10 гадоў і працягваецца аўтаматычна. Выйсці з яе можна, паведаміўшы іншаму боку не пазней як за паўгода. Владзімір Пуцін зробіць усё, каб цалкам уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны. Пра гэта украінскі лідар Уладзімір Зеленскі напярэдадні заявіў журналістам пасля сустрэчы з міністрам замежных спраў Вялікай Брытаніі. Зеленскі заклікаў міжнародную супольнасць не ігнараваць пагрозы і не лічыць, што Пуцін блефуе. Ви побачите навесні, влітку або восени. Вы убачыце, вясной, летом ці восенню ён будзе размяшаць сілы на тэрыторыі Беларусі. І многія еўрапейцы, можа і Злучаныя Штаты будуць казаць, што гэта запалохванне. Гэта запалохванне Польшчы, Літвы і іншых балтыйскіх нашых партнёраў. Але вы убачыце, ён будзе рабіць усё, каб уцягнуць іх. Ён будзе думаць, як іх правакаваць. Я не ведаю, ці будзе ўварванне, але ў любым выпадку ён такім чынам зацягне Беларусь у вайну. Хаця, на маю думку, пасля таго, як яны атакавалі Украіну ракетамі, яны ўжо былі ў гэтай вайне. Але іх людзі, не іх войска, не, пакуль што. Але Пуцін гэтага вельмі хоча. Двое асобаў загінулі ў выніку пажару ў Асіповіцкім раёне. Сёння раніцаю працаўнікі МНС ліквідавалі загаранне прыватнага дому ў вёсцы Дзераўцы. Унутры ратавальнікі знайшлі целы 53-гадовага гаспадара і ягонай 66-гадовай сужыхаркі. Абое загінулыя злоўжывалі алкаголем. Раней іх штрафавалі за парушэнне правілаў пажарнай бяспекі. Папярэдняя прычына трагедыі – неасцярожнае паленне. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому зможаце патрапіць на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся на Тэлеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. 2 балістычныя ракеты «Іскандер» і 77 беспілотнікаў розных тыпаў выпусцілі расійскія войскі цягам ночы і раніцы па тэрыторыі Украіны. Паводле інфармацыі ЗСУ, збіць удалося 56 дронаў. Яшчэ 18 БПЛА ў выніку працы РЭБ зніклі з радараў. Украінская супрацьпаветраная абарона працавала ў небе над Кіеўскай, Днепрапетроўскай і Чаркаскай вобласцямі. У Харкаве беспілотнікі атакавалі Новабаварскі і Кіеўскі раёны гораду. Абломкі збітага шахеда ўпалі на тэрыторыю найбуйнейшага ў горадзе рынку Барбашова. Пачаўся пажар. Прынамсі 100 павільёнаў пашкоджаныя. Траўмы атрымаў ахоўнік рынку. У Адэсе адзін мужчына загінуў і адзін трапіў у больніцу ў цяжкім стане праз ракетны ўдар па недабудаваным шматпавярховіку. У самой жа Расіі моцныя выбухі прагучалі на тэрыторыі аэрадрому ў Прыморска-Ахтарску Краснадарскага краю. Атаку аб'ектаў беспілотнікамі пацвердзілі ў генштабе ЗСУ.
Там зазначили, что на территории аэродрому были размещены склады и ажыццяўляліся пуски российских боевых БПЛА типу «Шахет». Так само у Приморска-Ахтарску обслуговывалась российская авиатехника, что выконывала обстрелы Херсонской и Запорожской областяў. У вайсковым ведомстве адзначылі, что ёсць пацверджанне трапляняў и выбухаў у зоне цели. Там пачаўся пожар. Вынікі паражэння удакладняюцца. Раней про атаку аэродрому паведамлялі і мясцовыя жыхары. Так званы план Трампа для заканчэння вайны ва ўкраіне можа быць абвешчаны ўжо праз тыдзень. Паводле крыніцаў агентства Bloomberg, стратэгію дзеянняў новай адміністрацыі Белага дому рэпрэзентуе спецыяльны прадстаўнік Трампа Кіт Келлах падчас Мюнхенскай канферэнцыі ў справе бяспекі. Сутнасць амерыканскага плану пакуль не раскрываецца, але каментары Келлага ды іншых высокапастаўленых чыноўнікаў у апошнія тыдні даюць зразумець, што асноваю стратэгіі стане ідэя міру праз сілу, то бок прымус бакоў да змірэння. Bloomberg мяркуе, што план прадугледжвае замарожванне вайны, пры якім акупаваная расійскімі войскамі тэрыторыя застанецца, цытую, у падвешаным стане. Пры гэтым Украіне будуць дадзеныя гаранты таго, што Расія не зможа напасці зноў. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.